Эпізод 9. Найвышэйшы зладзейскі пілатаж. Ажур ужо 2 месяцы праходжваўся вуліцамі Менска і вузкімі шэрымі вачыма, у якіх зіхцелі водбліскі сталі і агню, даследаваў горад. Тонкі розум чалавека, які вырас і жыў у заўсёднай небяспецы, быццам рэнтгенаўскім апаратам прасвечваў камяніцы і душы людзей, ворагаў, ахвяр і калег. Ён быў шукальнікам скарбаў, без розніцы, дзе яны хаваюцца. У жалезе, бетоне, пяску і азбесце сейфаў ці ў душах сяброў. Сталых супольнікаў ён не меў, бо не раз разчароўваўся ў людзях. Падбіраў іх з ліку калег па цэху, а нярэдка працаваў з фраерамі. Ажур быў чалавекам выключна негаваркім. Ён змаўляўся вачыма і рухамі жывых, нервовых рук. Выглядаў ён элегантна, высокі, хударлявы, заўжды ахайна апрануты. Па натуры ён быў нервовым, але пры гэтым дасканала валодаў сабой. Усе лічылі яго чалавекам са сталі. У злачынным свеце Ажур меў рэпутацыю цудоўнага скрыначніка. Ён быў адным з найлепшых медзвяжатнікаў у Еўропе. Адседзеў некалькі тэрмінаў у розных турмах Расіі, Германіі, Францыі і Румыніі, куды ездзіў на гастролі. Сам малаадукаваны, ён валодаў некалькімі мовамі і меў прыстойны багаж ведаў. Па прафесіі ён быў слесарам, некаторы час працаваў электратэхнікам. Упершыню ён трапіў у турму па палітычнай справе. Праз знойдзеную ў яго кватэры падчас обшуку эсэраўскую брашуру яго западозрылі ў прыналежнасці да партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Ажур не выдаў сябра, ад якога атрымаў брашуру. Сказаў, што знайшоў яе на вуліцы. Сядзеў ён нядоўга, але пасля вызвалення ніяк не мог знайсці працу. Тады ён з'ехаў з Каліша ў Варшаву і там уладкаваўся электратэхнікам. Але няўдача і тут яго напаткала. Яго абвінавацілі зноў памылкова у крадзяжы грошай з кватэры, дзе ён працаваў. Іх скраў хтосьці з сямейнікаў, карыстаючыся тым, што ў кватэры бываў чужы чалавек. Пры обшуку ў Ажура знайшлі крыху грошай, у якіх пацярпелы пазнаў частку тых, што ў яго зніклі. Сур'ёзнейшых доказаў супраць яго не было, і Ажур або застаўся б на свабодзе пасля суда, або атрымаў бы маленькі тэрмін. Але яму пашкодзіла папярэдняя адсідка, судзімасць. Невінаваты Ажур адседзеў у макатоўскай турме 2 гады. Выйшаў і зноў не мог нідзе знайсці працы. Галадаў, бедаваў і ўрэшце праз год галечы і туляняў у 3-й раз трапіў у турму. Гэтым разам заслужана. Скарыстаўся сваімі слесарскімі ведамі і здзейсніў крадзеж. Вызваліўшыся ў 3-й раз, сумленна жыць і працаваць Ажур ужо не спрабаваў. Ведаў, што грамадству і паліцыі зручней бачыць у ім злодзея, чым працаўніка. Ён пагадзіўся з гэтым і, карыстаючыся сваімі практычнымі ведамі і 3 турэмнымі школамі, стаў прафесійным злодзеем. Цяпер Ажуру было каля 50 гадоў. Ён дасканала ўмеў змяняць знешнасць і пашпарты, а найцяжэйшыя работы планаваў і выконаў так упэўнена і ўмела, што быў няўлоўны. Ажурам яго называлі прыяцелі за тое, што ён прыгаворваў: «Для мяне весь свет ажурны, як дамская панчоха, і людзі, і дамы, і сейфы, і тайнікі. Я гляджу не паўзверх, а ўсярэдзіну». І напраўду так ён і глядзеў. Ажур хоць і быў вельмі негаваркі, але любіў свістаць. Гэтаму ён навучыўся ў турме, дзе ў адзіночнай камеры адбываў свой першы тэрмін. Правілы забаранялі вязням спяваць, крычаць, шумець, нават гучна гаварыць. Але пра свіст нічога не было сказана. Каб не ўваходзіць у канфлікт з уладамі, Ажур свістаў ціхенька і неўзабаве так налаўчыўся, што лёгка выконваў самыя складаныя мелодыі. Калі разам ён пераймаў салаўя, то ніхто б не паверыў, што гэта свішчы чалавек. Плывучы па бурлівых хвалях жыцця за 30 гадоў,
Ажур адсвістаў шмат тэрмінаў. Так ён навучыўся свістаць і на пазбаўленае сэнсу жыццё, і на людзей, што жылі як зграі сквапных, жорсткіх, баязлівых, подлых, агідных, хлуслівых шакалаў. Па прыездзе ў Менск Ажур зразу ж знайшоў колькі знаёмых, блатных з турмаў і розных гарадоў колішняй Расіі. Але з імі ён толькі падтрымліваў кантакт. Гарэлкі ён з імі не піў, не ўдзельнічаў у іх забавах, не хадзіў па зладзейскіх прытонах. Пасяліўся не на Маліне, а ў ціхім і прытульным гатэльчыку Новарасійск, побач з цэнтрам горада. Запісаўся купцом і напраўду заснаваў краму на Петрапаўлаўскай вуліцы побач з кінатэатрам «Люкс». Гэта была цацачная крама. Па аб'яве ў газеце Ажур знайшоў прадавачку. На пасаду прадавачкі цацак да яго звярнулася больш за дзясятак жанчын. Некаторыя мелі значныя фізічныя перавагі. Прыгожыя, элегантныя, маладыя. Але Ажур пасля кароткага прасвечвання кожны сваім рэнтгенам выносіў рашэнне не падыходзіць. А ў выніку выбраў немаладую ўжо, хударлявую, ледзь не брыдкую і досыць негаваркую дзяўчыну. Ён здаў ёй краму і тавар, патлумачыў, як весці адзіную прыходна-расходную кнігу, а сам толькі час ад часу зазіраў па справах. Нягледзячы на гэта, ужо праз месяц крама заквітнела. Прадавачка зрабіла вельмі густоўную вітрыну, прыгожа абставіла інтэр'ер, сама замаўляла ў крэдыт і брала на камісію цацкі, і крама замест дэфіцыту, на які разлічваў Ажур, пачала прыносіць прыбытак. Праз 2 месяцы Ажур, які ўсё яшчэ мала цікавіўся існаваннем крамы, зарыентаваўся, што тавару ў ёй у 5 разоў больш, чым на пачатку, нягледзячы на тое, што, апроч першых выдаткаў на абсталяванне і закупку, ён не даў ані капейкі. Час ад часу ён зазіраў у краму, праглядаў кнігі і ўжо крыху лагоднейшым позіркам, у ім цяпер было больш агню і менш сталі, прасвечваў сваю прадавачку. Дзяўчына, звычайна спакойная і сабраная, пачала баяцца гэтага погляду. Яна не магла зразумець, чаму. Позірк гэтага дзіўнага мужчыны вельмі раздражняў яе. Яна адчувала, што з яе здымаюць не адзенне, а ўсё цела. Гэты позірк быў быццам адваротна ўсталяваны пераскоп падводнай лодкі. Ён ішоў звонку ў сярэдзіну карабля, у ейную душу, і ўладна, холадна назіраў за механізмам, што кіруе рухамі і памкненнямі ейнага цела. Праз некаторы час дзяўчына, смелая і пэўненая ў сабе, пачала чырванець, калі Ажур размаўляў з ею. Лепш бы ён свістаў, думалася ёй. І гэта спачатку здзіўляла і злавала. Зрэшты, іхнія рэдкія размовы былі такія дзіўныя для яе, што часам яна гублялася, не ў стане знайсці адказу. Напрыклад, размова на першай сустрэчы, калі дзяўчына прыйшла да яго ў гатэль па пазначаны ў газеце час, выглядала так. «Вы шляхцянка?» – хутчэй засведчыў, чым спытаў Ажур. «Так», – адказала яна. «Вы добра ведаеце мовы?» «Так». «Прадаваць вы ўмееце?» «Не ўмею». «Вы навучыцеся, заробак я вам дам у залежнасці ад вашых патрэб. Дамову падпісваць не будзем. Праца заўтра». Ён прызначыў ёй час прыходу на працу і развітаўся. «У вас няма гадзінніка?» «Няма». «Вазьміце гэты». Ён дастаў з шуфляды новы дамскі гадзіннік з бранзалеткай. Дзяўчына хацела пратэставаць, але Ажур не даў ёй слова сказаць. «І ў мяне не заўжды гэта было. Без гадзінніка працаваць нельга. Я вылічу гэта з заробку». Здзіўленая жанчына выйшла на вуліцу. Ажур, седзячы нерухома за сталом, паліў цыгарэту і насвістваў нейкі вальсік. Ён быў упэўнены, што зрабіў добрую інвестыцыю, наняўшы гэтую дзяўчыну прадавачкай. На наступны дзень, як толькі пачаўся гандаль у краме, Ажур дастаў з кішэні партманэ і адлічыў 1000 рублёў. Ён напісаў гэтую суму ў кнігу у калонку «Расход» і пазначыў мэту выдатку – рэклама.
Гэтыя грошы ён даў прадавачцы і сказаў: «Прашу вас прыгожа і модна апрануцца». Дзяўчына здзівілася, але не запратэставала. Словы проста прыліпалі ёй да горла ў прысутнасці гэтага чалавека. Праз пару дзён яна змяніла сваю адзіную мазольна зацыраваную заношаную сукенку на прыгожы, але сціплы касцюм і боцікі. Рэшту грошай і рахункі яна аддала Ажуру. Ажур пачаў штось насвістваць, пасля змоўк і сказаў: «Прашу вас купіць сабе паліто, бялізну і што там трэба. Гэтая 1000 рублёў – адзінаразовы выдатак, без вылічэнняў». Беручы яе на працу і цягам наступнага месяца, Ажур не пытаў яе пра імя і прозвішча. Толькі потым, калі яму трэба было на тыдзень з'ехаць з горада, ён пацікавіўся ў яе пра гэта. «Мяне завуць Марыя Антонаўна Запольская». «Полька». «Так». «І я паляк, з Варшавы. Бацькі ў вас ёсць?» «Так, яны памерлі ў Маскве. Тыф і турма». Ажур насупіўся і доўга маўчаў. «У Польшы ў мяне ўжо нікога няма», – дадала дзяўчына. Праз нейкі момант Ажур быццам апамятаўся ад задумення, падняўся і развітаўся з Запольскай. «Я з'язджаю на тыдзень». «Як займацца крамай?» «Так, як вы палічыце патрэбным». Мінуў тыдзень. Ажур не вяртаўся. Запольская, карыстаючыся свабодай у справах продажу, разам з цацкамі пачала прадаваць таксама канцылярскія тавары. Праз 10 дзён Запольская занепакоілася, што яе карміцель не вяртаецца. Калі Ажур быў на месцы, то яго дзіўныя візіты непакоілі і крыху раздражнялі яе. Чаму ён так дзіўна пазірае, чаму не кіруе ейнай працай? Такое стаўленне было і незразумелае. Але цяпер яе не ставала яго халодных дзіўных вачэй і заўсёды маўклівага адабрэння. Марыся лавіла сябе на тым, што калі яе галава была вольная ад штодзённага клопату, думкі самі кіраваліся да Ажура. Праз 15 дзён у краму прыйшоў нейкі ягамость ва ўзросце і спытаў Запольскую: «Гэта крама пана Эдварда?» «Так». Гэты ягамость уручыў ёй канверт і паклаў на прылавак досыць доўгую, цяжкую і старанна загорнутую пасылку. «Калі ласка, надзейна схавайце гэта. Тут дарагія тэхнічныя прылады». «Добра». Запольская разарвала тоўсты канверт. У ім было 5000 рублёў на закупку тавараў і паведамленне ад працадаўцы, што ён вернецца праз 2 тыдні. Дзяўчына супакоілася і з імпэтам пачала планаваць далейшае паляпшэнне ў краме. Тым часам Ажур дабраўся да Вільні і ў гэтай адвечнай калысцы зладзейскага свету усходніх крэсаў Польшы вырашаў свае справы. Перш за ўсё яму быў патрэбны камплект інструментаў для адкрывання, або, калі вызначаць гэтае дзеянне яшчэ дакладней, для свідравання і рэзкі сейфаў. Цяжкасцей з гэтым было шмат. Складана было знайсці добрую сталь, свёрдлы. Урэшце некаторыя інструменты ён зрабіў сам у блатнога ўладальніка механічнай майстэрні, а рэшту трэба было прывезці з Варшавы. І акурат надарылася добрая аказія. Адзін блатны з каханкай, як муж і жонка, везлі ў Варшаву некалькі тысяч ліпавых даляраў. Гэта была фальшывая 20-даляровыя купюры, якія фальшыва-друкарскае кіраўніцтва прадавала па цане ад 3 до 8 сапраўдных даляраў. Цана залежала ад асобы пакупніка, колькасці набытых ліп і часу. Спачатку даражэйшыя, пасля таннейшыя. Па вёсках Віленшчыны і царства польскага разышлося многа тысяч такіх ліп. Сяляне зберагалі іх часта у вельмі істотных сумах, не ведаючы, што збіраюць звычайныя шматкі паперы. Гарады хутка зарыентаваліся ў гэтай справы, а вёска была верным кліентам фальшыманетчыкаў цягам доўгіх часоў. Можа падавацца дзіўным, што Вільня забяспечвала Варшаву фальшывымі банкнотамі, але на той час гэта была лакальная спецыяльнасць горада. Зрэшты, у працэсе бралі ўдзел і варшавяне. Той блатны павінен быў завесці ліпу ў Варшаву і вярнуцца.
Менавіта яму Ажур і даручыў прывезці ад знаёмых блатных тэхнікаў адсутныя ў Вільні інструменты. Хлопцы з Варшавы хутка і грунтоўна ўзяліся за Ажураву справу. У блатных не марудзяць, не цягнуць і не грэбуюць, калі вядзецца пра справу калегі. Нават тады, калі ад гэтага не чакаюць прыбытку для сябе. Для іх гэта ані дабрачыннасць, а не заслуга, а абсалютна просты і безумоўны абавязак узаемадапамогі. Ажур адразу ж адправіўся ў Менск з адным старым калегам па цэху, што акурат кіраваўся туды легальна. Той калега ўжо даўно не краў, бо добра ўладкаваўся, дзякуючы шлюбу з заможнай жанчынай. Аднак для фірмовых злодзеяў ён усё яшчэ заставаўся сваім хлопцам і, калі трэба было, бескарысліва ім дапамагаў. Не адвярнула яго ад старых калег і тое, што яго некалі абакралі. Клавішнікі не ведалі, што зрабілі колішняга фартовага. Гэта і выявілася толькі пра некалькі гадоў. Хлопцы хацелі кампенсаваць яму страты, але ён адмовіўся, толькі выпілі разам. Ажур рыхтаваўся да большай работы. Падрыхтоўка ішла ў яго ўмела. У яе ён укладаў увесь досвед, набыты цягам 30 гадоў працы прафесійнага злодзея, і ўвесь свой прыродны розум. Блукаючы цягам 2 месяцаў па Менску, бязгучна насвістваючы полечку і прасвечваючы людзей і дамы сваімі цудоўнымі вачыма, ён бачыў недаступныя зроку звычайнага гараджаніна дзіўныя дэталі горада і жыцця. Збіраючы разам дробныя факты, робячы высновы на падставе неістотных драбніц, з навуковай дакладнасцю і дэталёвасцю ён ставіў зладэйскія дыягназы. Ён рабіў фантастычныя заключэнні, якія пасля праверкі выяўляліся слушнымі. У адным з будынкаў на губернатарскай вуліцы размяшчаўся цэнтр Харчсбаркам Менскай акругі. Там былі таксама вялізныя таварныя склады, аддзел рахункаводства і акурат тое, што цікавіла Ажура – каса. У гадзіны прыёму там было поўна людзей, чыноўнікаў і наведнікаў. Пасля заканчэння працоўнага дня ўсе склады і сейфы пільнавала ўзброеная ахова. У зале, дзе знаходзіўся незгаральны сейф, былі вялікія вокны з кратамі. Туды вяло 2 дзвярэй. Адны, звычайныя, пасля прыемнага часу замыкаліся на засаўку, магутныя навясныя замкі і замкі ўнутраныя. Звонку і знутры гэтыя дзверы былі абабітыя лістамі 2-міліметровай бляхі, трывала замацаванай заклёпкамі. Другія дзверы былі наглуха забітыя, за імі знаходзілася вайсковая варта. Склады ахоўвалі пазменна 4 нямецкія жаўнеры, якія змяняліся кожныя 2 гадзіны. Адзін стаяў у браме будынка, 3 пільнавалі 2 ўнутраныя двары і касу знутры. Такім чынам каса была пад аховай з боку ўнутранага двара, куды выходзілі 3 вакны, з калідора і з боку суседняй залы, вартоўні. Ужо пасля кароткага ўступнага агляду Ажур вырашыў: «Браць буду з падвала», і пачаў падрабязна вывучаць і аглядаць дэталі. Неўзабаве і гэты этап быў завершаны. А крыху пазней у наўарасійскім гатэлі Ажур сядзеў за сталом і на аркушы паперы алоўкам рабіў накід унутранага двара, будынка, залы, падвалаў і касы, цэнтр Харчсбаркама. Дзверы былі замкнёныя на ключы. У паветры лунала ціхая мелодыя полечкі. А з іншага боку стала баран уважліва сачыў за абрысамі, што з'яўляліся на паперы. Полечка і працэс малявання падышлі да канца. 2 галавы схіліліся над сталом. Канец алоўка закружыў па малюнку. Ажур ціха тлумачыў гэты танец. Баран час ад часу прытакваў рухам галавы, маўляў, разумею, або ціха задаваў пытанні. Справа была ясная, і справу зацвердзілі. «Каго ўзяць за 3-го?» – спытаў Ажур, які выбраў сабе адпаведнага супольніка, барана. Алік адказаў, не раздумваючы: «Паніча, не ведаю такога. Малады, са мной пачаў хадзіць, але пэўны».
Трэці супольнік быў патрэбны на рэкс, калі баран і ажур павінны былі браць касу. Добра, замацаваў дамову ажур. Дамовіліся і пра наступную сустрэчу і работу. Ажур паехаў у Вільню, каб камплектаваць набор інструментаў, бо работа была асабліва цяжкая, а рабіць яе было трэба ціха, памятаючы пра змены аховы і, што найважнейшае, пра блізкасць вартоўні. Таму прымітыўнымі інструментамі працаваць было нельга. Запольская замыкала краму, калі збоку хтосьці ўзяў яе пад руку. Яна пачула ціхі свіст вальса. Здзіўленая і крыху напалоханая, яна паглядзела ажуру ў твар, і яе шчокі заліла чырвань. «Вы вярнуліся?» Ён хітнуў галавой, не перарываючы мелодыю, усміхнуўся вачыма. «Калі ласка, не глядзіце на мяне так, мне непрыемна. Хочаце праверыць краму і рахункі?» Ён адмоўна пакруціў галавой. Пасля зноў узяў яе пад руку і сказаў: «Хадзім вячэраць». Ён павёў яе, збянтэжаную гэтай сітуацыяй, у першакласны рэстаран, і там раптоўна перамяніўся ў вялікага пана. Афіцыянт з вялікай пашанай выслухаў замоўлены ім уступ да вячэры. У адзін момант знік чалавек з вачыма, што прасвечваюць душу да дна, і з'явіўся элегантны, дасціпны мужчына. Позна ўвечары ажур правёў запольскую дамой. Ля дзвярэй яе кватэры ён узяў дзяўчыну за руку і паволі ціха пераканаўча сказаў: «Вы ж добра ведаеце, што я нікуды з Мінска не з'язджаў, што я заўжды быў тут, што я нічога вам не пісаў і нічога ніхто ад мяне ў краму не прыносіў». Ён глядзеў яе ў вочы. Некаторы час яна маўчала, пасля адразу зразумела, да чаго ён вядзе, і паспешліва сказала, усцешаная тым, што можа яго супакоіць: «Так, натуральна, вы ўвесь час былі ў Менску, кожны дзень прыходзілі ў краму». «Добра. Часам гэтым могуць зацікавіцца, таму вядзецца пра тое, каб вы не наклікалі непрыемнасці на сябе, наклікаўшы іх на мяне». «Вы можаце быць упэўнены. Трэба толькі папярэдзіць». «Я папярэджваю і дзякую». Ажур паціснуў ёй руку і адначасова левай рукой пяшчотна правёў па яе лбе і валасах. Пасля ціха спусціўся па сходах. Дзяўчына яшчэ доўга не званіла ў кватэру. Узрушаная, яна раздумвала пра тое, што толькі адчувала ўражлівай інтуіцыяй. Пры сустрэчы з ею сёння ажур адразу прачытаў гэта ў яйных вачах. Так прадвызначыўся далейшы ход іх знаёмства. А назаўтра ў трушобе цыпы апоўдні сустрэліся Ясь, баран і ажур. 2 гадзіны за півам яны абмяркоўвалі дэталі акцыі, прызначанай на найбліжэйшую суботу. Вызначальным было тое, што ў нядзелю камітэт не працаваў. Таму, калі б яны з нейкіх прычын не паспелі з усёй работай у першы дзень, то маглі б скончыць яе назаўтра. У суботу, за 2 гадзіны да канца прыёмнага дня, Ясь з вялікай валізкай у руцэ ўвайшоў у двор цэнтрхарчзапкама і скіраваўся наўкос направа, да ўваходу ў аддзел рахункаводства, мінуў дзверы аддзела і, запаволіўшы крок, паставіў валізку на зямлю поруч з дзвярыма ў падвал. Дастаў з кішэні партманэ і, калі поруч праходзілі людзі, рабіў выгляд, што шукае там штосьці, некую паперчыну ці дакумент. Адначасова ён трымаў у руцэ медны кручок, якім збіраўся, як толькі надарыцца такая магчымасць, адамкнуць дзверы ў падвал. Ясь, як найменш прыкметны і перш за ўсё, як ніколі не пакараны і наогул невядомы крымінальнай паліцыі, прынёс у валізцы інструменты для ўскрыцця сейфа. Валізка была цяжкая, але Ясь рабіў выгляд, што нясе яе лёгка. Амаль паўгадзіны Ясь чакаў добрай нагоды, каб незаўважна адамкнуць дзверы і праслізнуць у падвал. Гэта было вельмі важна. Урэшце Ясь выбраў абсалютна надзейны момант, паспешліва засунуў сплюснуты кручок у дзвярную шчыліну, пацягнуў яго наверх, пакуль не ўпёрся ў заскачку замка.
і тады паволі і моцна пацягнуў кручок на сябе. Заскачка пасунулася ўлева, і дзверы адамкнуліся. Ясь сунуў кручок у кішэню. Ён прыслухоўваўся. Па двары ніхто не ішоў. За дзвярыма аддзела рахункаводства таксама не было чуваць крокаў. Лесвічная пляцоўка была пустая. Ясь хутка схапіў валізку і, адкрываючы дзверы, стаў на першую прыступку падвальных сходаў і адразу ж зачыніў за сабою дзверы. Ён застаўся ў цемры. Тут было холадна. Ясь уключыў электрычны ліхтарык і скіраваўся, несучы валізку ў другой руцэ, уніз па сходах. Там ён знайшоў кучу пустых бочак, пра якія яму казаў Ажур, і схаваў іх валізку з інструментамі. Пазней ён вярнуўся на лесвіцу і стаў ля дзвярэй. Дастаў з кішэні некалькі драўляных кліноў, адзін з іх дапасаваў да дзвярной шчыліны поруч з замком. Цяпер дзверы нельга было адчыніць нават ключом звонку, а Ясь мог пасунуць заскачку проста пальцамі. Паніч зірнуў на гадзіннік. Да дамоўленага прыходу супольнікаў было амаль паўгадзіны. З падвала хлопец мог назіраць за калідорам і часткай двара, толькі праз замочную шчыліну. Гэта было нязручна, і бачнасць была вельмі абмежаваная. Пакуль быў вольны час, Ясь пачаў дэталёва вывучаць дзверы. Ля падлогі ён знайшоў месца, дзе не было адной касой ліштвы. Там праз шчыліну паміж знешнімі доскамі магутных цяжкіх дзвярэй лілося святло. Бачнасць і тут была абмежаваная. З пружынным ножыкам Ясь пачаў цішком пашыраць гэты зазор. Ён рабіў гэта асцярожна, дастаючы стрэмкі ўнутр. Праз некаторы час шчыліна стала хапаць для агляду ўсяго калідора і бачнай праз дзверы калідора часткі двара. Цяпер Ясь мог, выгодна седзячы, добра бачыць усё звонку. Гадзіннікавая стрэлка набліжалася да прызначанага часу. З дакладнасцю да хвіліны ў дзвярах, што вялі ў калідор, з'явіліся Баран і Ажур. Яны ўвайшлі ў сярэдзіну і сталі каля дзвярэй камітэта, якія былі поруч з уваходам у падвал. Ясь ведаў, што яны чакаюць адпаведнай хвіліны, каб пагрукаць загадзя вызначаным чынам і ўвайсці. Ён адвёў заскачку і чакаў. Калі пагрукалі, ён хутка адчыніў дзверы і, як толькі супольнікі ўвайшлі ў падвал, адразу ж зачыніў іх і ўсадзіў у шчыліну клін. Пасярод аднаго з падвальных памяшканняў, дакладна вызначаным месцы, пабудавалі рыштаванне. Трэба было зрабіць праход у магутным скляпенні. Падчас прыёмных гадзін наверсе працаваць было нельга. А пазней таксама было трэба глядзець, каб не нарабіць непатрэбнага шуму. Карыстацца разцом з малатком было нельга, хоць інструменты і былі абшытыя скурай, якая змякчала ўдары. Баран і Ажур працавалі сілай мышцаў. Яны свідравалі адтуліны паміж камянямі, пашыралі іх шаберам і разцамі і кароткім ломам, а пасля адколвалі камяні. Тым часам Ясь сядзеў на сходах, назіраў, пакуль гэта было магчыма, а пасля прыслухоўваўся. У руцэ ён трымаў канец вяроўкі, з дапамогай якой пры неабходнасці ён падаў калегам сігнал спыніць працу. Да іншага канца вяроўкі была прывязана бутэлька. Яе кінулі ў бочку поруч з рыштаваннем. Калі Ясь торгаў за вяроўку, бутэлька грухацела ў бочцы і супольнікі спынялі працу. Як толькі Ясь зноў даваў сігнал, Ажур і Баран браліся за інструменты. Каля 11 вечара ў скляпенні быў зроблены вялікі праём, праз які было відаць іманішчы знізу. Тады Ажур з Баранам пазменна пачалі свідраваць адтуліны ў дошках. Яны рабілі гэта паволі, моцна прыціскаючы ручку. Тады шуму было менш. Пасля трэба было злучыць прасвідраваныя дзірачкі прарэзамі. І гэта рабілі паволі, пілкай для жалеза, а не для дрэва.
Урэшце ў падлозе зрабілі праём, дастатковы для таго, каб туды пралез чалавек. Рыштаванні павысілі, і Ажур першым праз пару хвілін назірання вылез наверх. Праём у падлозе знаходзіўся на некалькі крокаў правей ад сейфа. З апошняга, трэцяга акна яго можна было заўважыць. Таму Ажур крыху пасунуў адзін са сталоў, каб закрыць агляд залы з акна. Што праўда, было амаль цёмна, бо толькі праз вокны з боку двара падалі рассеяныя палоскі святла. Але камусьці з вартаўнікоў магло прыйсці ў галаву пасвяціць унутр ліхтарыкам. Баран і Ажур у адных шкарпэтках, быццам цені, перамяшчаліся ўнутры. Сейф стаяў ля знешняй сцяны, у нябачным з акна месцы. Гэта было ім на руку. Ажур вырашыў браць сейф збоку. Хутчэй і прасцей было б ззаду, але гэта было вельмі цяжка. Амаль немагчыма ў гэтых умовах адсунуць сейф ад сцяны. З-за тонкіх дзвярэй вартоўні данасіліся галасы нямецкіх салдат. Гэта спрыяла іх працы. А калі ахова запаліла прымус, каб згатаваць ежу, сітуацыя стала найбольш адпаведнай, і медвяжатнік разам з узломшчыкам маглі браць скрынку спакойна. Ажур вызначыў на сценцы сейфа лініі фартуха, і абодва пачалі спехам свідраваць адтуліны ўздоўж гэтага контуру. Баран быў вялікай фізічнай сілай у руках, а Ажур меў багаты досвед у такіх справах, таму праца ішла спраўна. Калі свідраванне дзвярэй па сценцы сейфа было скончана, іх пачалі праразаць уніз і ўверх. Падрыхтавалі ўсё да непасрэднага роду дзейнасці медвяжатніка, ускрывання. З камплекту ракаў Ажур выбраў найбольш адпаведны. Змантаваў з некалькіх кароткіх сталёвых труб клямар для рук так, каб рычаг у рака быў магутны. Формай гэты інструмент нагадваў нож для адкрыцця кансерваў. Кіпцюр рака паволі ўздымаўся ўгару, разразаючы і раздзіраючы тоўсты панцыр сейфа. Урэшце разрэз быў зроблены. Тады фартух адцягнулі ўніз. Форман ён быў падобны да высалапленага языка. Каб дабрацца да другой сценкі сейфа, трэба было выкінуць тоўсты слой пяску. Тады прыступілі да свідравання дзір ва ўнутранай сценцы. Дзейнічалі гэтаксама, як і з першай сценкай. І ўрэшце пасля доўгай, цяжкай і нязручнай працы адцягнулі, гэтым разам угару, другі фартук. Сейф быў адкрыты. Праца заняла шмат часу. Пакуль у вартоўні шумеў прымус, працавалі спешна. Пасля, асабліва тады, калі ў вартоўні было зусім ціха, трэба было або перапыняць працу, або рабіць усё вельмі павольна. Увесь гэты час я сядзеў на сходах падвала і прыслухоўваўся. Або час ад часу вызіраў праз шчыліну ў калідор. Гадзіны цягнуліся доўга, манатонна. Цішыня звінела ў ушу. Было чуваць, як цікае на руцэ гадзіннік. Зрэдку манатоннасць перарывалі крокі вартаўнікоў, паступова сціхаючы ўдалечыні. За ўсю ноч у калідоры парушылі толькі двойчы. Першы раз, калі хтосьці ўвайшоў і скіраваўся сходамі ўгору. Другі раз вартаўнік цяжка наваліўся на дзверы, грымнуў адным з навясных замкоў, сплюнуў і выйшаў. «Паскачце заўтра», з задавальненнем думаў ясь. Пасля заканчэння працы Ажур дастаў з валізкі пакунак з ежай. Сабраў і склаў туды акуратна ўсе інструменты. Рэшту месца запоўніў пачкамі банкнотаў. Некалькі пачкаў, што не змясціліся ў валізку, расклалі па кішэнях. Баран і Ажур пільна аглядзелі пакой, каб не засталося нічога з інструментаў ці рэчаў. Пасля Ажур вільготнай анучай старанна выцер сейф і ўсё, да чаго дакраналіся калегі ўначы, і што заставалася тут. Асаблівую ўвагу ён звярнуў на рэчы паліраваныя, лакіраваныя і металічныя. Аперацыя была скончаная. За вокнамі віднела. Ажур і баран праз лазь у падлозе спусціліся ў падвал. Рыштаванне яны пакінулі на месцы, а самі скіраваліся да выхаду. Ціхенька паклікалі яся.
Пасля за лесвічным паваротам разгарнулі пакунак з ежай і пры святле ліхтарыка. Праца была зроблена, таму святла яшчэ не адчажалі, распілі пляшку гарэлкі і з'елі прыпасеныя прысмакі. Наколькі гэта было магчыма, прывялі ў парадак адзення. Пасля дасталі з валізкі і кішэняў грошы, расклалі іх на перакуленым дагары дном скрынкі. З гэтай вялікай кучы былі адабраныя пачкі з найбуйнейшымі купюрамі, а Жур з Баранам схавалі іх па кішэнях і пад адзеннем. Рэшту паклалі ў валізку да інструменту. А Жур і Баран, як ужо вядомыя паліцыі злачынцы, намерваліся выйсці са двара і прайсці вуліцамі паасобку і з пустымі рукамі, каб не прыцягваць нічыёй увагі. А вось Ясю выпала місія несці валізку з падвала. Гэта было рызыкоўна, бо патруль у браме мог затрымаць яго, хоць назіранне і выявіла, што ў дзень патрульныя не затрымлівалі цывільных, бо некалькі сем'яў супрацоўнікаў жылі на верхніх паверхнях будынка. Крыху пасля 8 з падвала выпусцілі Ажура. Ён выйшаў з калідора, ціха насвіставаючы полечку, і знік у двары. Праз 15 хвілін выйшаў Баран. Перад сыходам ён паціснуў Ясю руку і сказаў крыху іншым, чым заўжды голасам, бо яўна баяўся за хлопца. Ты глядзі спакойна. Калі што, валізкі адкрыць не можаш, бо не твая. Нічога, выкручуся, адказаў хлопец. Ясь чакаў. Дзверы былі гатовыя да хуткага выхаду. На парозе падвала стаяла бляшанка, куды перад зыходам Ажур выліў з бутэлечкі смесь карболкі, дзёгцю і шкіпінару. Раптам хлопец пачуў крокі. Хтосьці спускаўся па сходах. Людзі гучна размаўлялі. Праз шчыліну ў дзвярах ён заўважыў, што там ідзе мужчына, а з ім 3 жанчыны і 3 дзяцей. Усе святочна ўбраныя. Як толькі кампанія выйшла на двор, Ясь хутка адчыніў дзверы і з трэскам зачыніў іх за сабою, выліў вадкасць з бляшанкі на зямлю поруч з уваходам. Бляшанку паставіў поруч ля дзвярэй. Пасля бесклапотна і з усмешкай выйшаў на двор, удаючы, што валізка лёгенькая, і спешна далучыўся да кампаніі, што кіравалася ў бок крамы. Там адна з жанчын размаўляла з вартаўніком. Немец смяяўся. Ясь, ідучы за мужчынам, праз веснічкі ў браме выйшаў на вуліцу. На яго не звярнулі ўвагі. Толькі цяпер, апынуўшыся за памежамі галоўнай небяспекі, ён адчуў хваляванне. На Захар'еўскай Ясь затрымаў рамізніка, нагандляваўся, гэта таксама было задумана, і паехаў на нізкі рынак. Рамізніка адпусціў перад прызначаным месцам. Увайшоў у браму, а калі грукат колаў сціх, вярнуўся на вуліцу і скіраваўся ў размешчаную на пабліз трушчобу цыпы. Барана і Ажура ён застаў у апошнім пакоі. Яны прывіталі яго з заўважнай радасцю і палёгкай. Дзверы зачынілі на засаўку. Усе прыехалі сюды на рамізніках, што было зроблена праз паліцэйскіх сабак, якіх выпусцях, як толькі выявіць крадзеж. Дзеля гэтага Ясь і разліў у калідоры смярдзючую сумесь. Ён распавёў, як выйшаў з падвала. Баран толькі зірнуў на Ажура позіркам, кажучы: «Бач, які хлопец». Ажур ухвальна свіснуў і кінуў на стол схаваныя ў сабе пачкі купюр. Баран пераняў ягоны прыклад. Да гэтага дадалі тое, што было ў валізцы. Ясь і Ажур лічылі грошы. Гэта было не цяжка, бо амаль усё, што было перавязана стужкамі з пазначэннем сумы. Іх хутчэй дзялілі, чым лічылі. Але і на гэта сышло шмат часу. Ясь разважаў, ці субольнікі дадуць яму долю, ці толькі пэўную частку. Ён разумеў, што ягоны ўдзел у сапраўднай працы быў другасны, але яму было прыемна, калі ён убачыў, што Ажур дзеліць усё на 3 часткі. Гэта канчаткова ўмацавала ягоны прэстыж ва ўласных вачах. Ён стаў паважаным фірмовым злодзеем. З гэтага дня ў размовах з іншымі злодзеямі ён менш круціў, менш казаў і быў больш замкнёны. Назаўтра і цягам некалькіх наступных дзён паліцыя, злодзеі і пэўная частка гаражан былі пад уражаннем здзейсненага ў цэнтр хачзабкаме крадзяжу. Суму перабольшвалі ў разы.
Паліцыя і следчы камітэт бязмэтна гойсалі па малінах і зладзейскіх трушчобах. Пракацілася шмат арыштаў. Ані грошай, ані віноўнікаў узлому не нашлі. Зладзейскі свет таксама не ведаў, хто прааперыраваў скрынку. Некалькі паважных блатных звязалі ўзлом сейфа са з'яўленнем на даляглядзе ажура, але пра гэта ніхто не казаў. А вось Баран і Ясь былі па-за падазрэннямі. У сераду ўвечары ажур, ахайна і сціпла апрануты, у акулярах, спакойна ішоў Петрапаўлаўскай вуліцай з тросткай у руцэ. Ён спыніўся каля кінатэатра «Люкс». З сумным тварам аглядзеў фота і рушыў далей. Стаў каля вітрыны крамы з цацкамі. Вітрына выглядала не так, як мінулым разам. Таварам перагружана не была, але стварала ўражанне асартыменту і выклікала зацікаўленне. Ажур ціхенька насвістваў вальс. Зайшоў у краму. Запольская сядзела за прылаўкам. Убачыўшы яго, яна падарвалася з месца. «І як добра, што вы прыйшлі», – сказала яна з яўнай радасцю. Ажур пытальна падняў брові і ўспыхнуўся вачыма. «Штосьці важнае ў краме?» «Не, толькі я». Яна пачырванела. Ажур глядзеў ёй у вочы. Пасля гэты позірк пабег па ейным твары і бачнай з-за прылаўка фігуры. На момант затрымаўся на маленькай вузкай руцэ. Потым ажур паволі развярнуўся і, не развітаўшыся, выйшаў з крамы. Усё ведае. Пасля ягонага сыходу дзяўчына моўчкі села. Па ейных шчоках цяклі слёзы. Ажур вярнуўся ў краму толькі ў панядзелак. Пачакаў, пакуль выйшлі пакупнікі, а пасля сказаў: «Лаўку будзем зачыняць». Запольская здзіўлена паглядзела яму ў вочы. «Вам не шкада?» «Зробім новую на Захарыўскай. Я ўжо знайшоў добрае памяшканне. Запішам усё на вас. Будзеце адзінай уласніцай». Ажур хацеў надзейна і добра ўкласці грошы. Сам ён увесь час быў пад прыцэлам і жыў галоўным чынам у дарозе. Яму было важна аддаць усё вернаму чалавеку і стварыць сабе надзейную апору на будучыню. У Запольскай ён убачыў тое, пра што часта марыў у сваім нікчэмным беспрытульным жыцці. Добрую і надзейную жанчыну, на якую заўжды і ва ўсім можна разлічваць. Праз 2 тыдні на Захарыўскай вуліцы адчынілася крама канцылярскіх тавараў. Ад цацак адмовіліся. Законнай уладальніцай крамы была Запольская. У дапамогу яна ўзяла прадавачку, некваліфікаваную дзяўчыну, якую хутка ўвяла ў курс справы. Цяпер яна магла днём выходзіць з крамы, каб вырашыць працоўнае пытанне ў горадзе. Пры краме ззаду была 2-пакаёвая кватэра з кухняй. Ажур усё яшчэ жыў у гатэлі. Праз тыдзень пасля адкрыцця новай крамы Запольскай ён увечары прыйшоў да яе ў кватэру. Папрасіў, каб яна зрабіла яму гарбаты, а перад сыходам уручыў металічную скрыначку. «Тут 5000 рублёў залатымі царскімі манетамі. Добра схавайце гэта, найлепш у падвале ў калідорчыку». На шматку паперы ён намаляваў ёй месца. Запольская адразу зразумела, дзе гэта. «Добра», – сказала яна, – «а вы што збіраецеся рабіць?» «Заўтра еду на тыдзень у Смаленск». «Гэта небяспечна», – сказала Запольская. «Там мяжа, бальшавікі». Ажур усміхнуўся. «Я ўпраўлюся. Трэба ратаваць калегу, верны друг». Ажуру было прыемна ў таварыстве гэтай разумнай, добрай дзяўчыны, якая з лёту яго разумела і якой ён так давяраў, што не толькі грошы, але і жыццё сваё, не вагаючыся, аддаў бы на захаванне. Кватэрка была ахайная, утульная, і ён тут так добра пачуваўся. Развіталіся яны досыць позна. Ён ведаў, што мог бы і застацца з ёю, нават спаць з ёю разам, як з каханкай. Але ён занадта паважаў яе і сабе, каб паставіцца да гэтага шаблонна. Тое, што купляюць сэрцам, цэніцца асабліва дорага. Баран, быццам яны змовіліся, за свае грошы таксама набыў золата. Ён не верыў у аўтарытэт ані банкаў, ані ўрадаў, што бяруць на сабе адказнасць і гарантуюць плацежздольнасць.
але і Паўлінцы грошай не аддаў. Увечары ён падышоў да будкі мілага і пасунуў яе ў бок разам з сабакам. Нажом выкапаў у зямлі ямку і паклаў туды старанна закаркаваную алюмініевую нямецкую баклагу, у якой былі манеты. Зямлю прытаптаў. Падмёў навокал і вярнуў будку на месца. Пагладзіў сабаку. «Сцеражы, мілы, табе аднаму веру». Паўлінцы баран падарыў прыгожы залаты гадзіннік з бранзалеткай. Яна была ў захапленні і горача яму дзякавала, адначасова распытваючы: «Работа была, Алечак». «Не, я купіў». Больш ён ей нічога не казаў, а грошы даваў, не шкадуючы. Толькі Ясь нідзе не мог прыткнуць грошы. Ён хаваў іх па розных кутках, на гарышчы, у прыбудовах. То лічыў, то збіраў разам, то дзяліў на часткі, хаваў у розных месцах. Накупіў сястры маці і Марусе розных дарагіх рэчаў, але большай сумы нікому даць не мог, баючыся выклікаць здзіўленне. Урэшце яму прыйшоў у галаву дзядзька Жардонь. Ясь пайшоў да яго. Той мыў у балеі бутылькі на продаж. «Бачу, дзядзька, вы ў вялікі гандаль выбіліся», – пакпіў з яго Ясь, карыстаючыся стылем самого Жардоня. «А можа, дзядзька, аптэку адкрываеце або рэстаран?» «Табе якая справа?» «Ніякай, хачу да вас у супольнікі пайсці». «То закасавая рукава і шкрабі бутэлькі». «Я рук мачыць не люблю, гэта для баб і старых праца». «Ты што, кпіць прыйшоў? Зараз я цябе па-кітайскі бласлаўлю». «Я параіцца прыйшоў. Вы мне, дзядзька, калісьці пра таго чалавека расказвалі, што пад Оршай жыве, які самы не д'ябал, але з д'яблам справы мае». «Ты што вярзеш?» «Вы, дзядзька, не перапыняйце. І нібы той малодца ад д'ябла можа грошы мець, колькі заманіцца яму». «Ну?» «Дык вось, я сам з д'яблам пазнакоміўся. І ён мне шмат грошай даў». «Насміхаешся ж, смаркач?» «Вось, калі ласка». Ясь пачаў даставаць з кішэняў тоўстыя пачкі купюр. Дзядзька перастаў мыць бутэлькі і уважліва назіраў за сваяком. «І чаго табе трэба?» «Я хачу, каб вы нейкі інтарэс прыдумалі, каб грошы не марнаваліся. Мне трэба маму і Гелю забаспечваць. Разважце, дзядзька, я па такіх інтарэсах невялікі спецыяліст». Пачалася сур'ёзная размова. Праз тыдзень на Залатой горцы, у каменным заулку, дзядзька купіў на імя Ясевай маці невялікі дамок з садам, а на плошчы ля коннага рынку паўстаў новы рэстаран. Уладальнікам і дырэктарам там быў Жардонь. Капыльскі бусел цяпер набраўся важнасці і красаваўся за прылаўкам не першакласнага, але добрага размешчанага і адразу ж паспяховага рэстаранчыка. Прыбытак вырашылі дзяліць папалам. Гэта задавальняла і Яся, і Жардоня. «Праз год у цябе гэтая лаўка быццам задарма купленая будзе», – сказаў дзядзька хлопцу. Такім чынам разышліся і знайшлі прытулак грошы цэнтр хатзапкама.